калі напярэдадні 23 лютага самы папулярны тавар гэта пена для брыцця, то да 8 сакавіка попыт у разы ўзрастае на кветкі. Толькі ў Гомелі сваіх пакупнікоў гэтыя дні чакаюць больш як 400 стацыянарных і выязных гандлёвых кропак па продажы кветак. Традыцыйных сімвалаў 8 сакавіка тюльпанаў да свята нарыхтавалі прыкладна 18 тысяч. Іх кошт вагаецца ад 1 да 3 рублёў. Цэны на ружы вар'іруюцца ў залежнасці ад сорту і вытворцы. Айчынныя танней ад 1 рубля 50 копеек, імпартныя ад 2,5 рублёў. Сярэдняя цана на кветкі ў вазоне, такія як гіацынты і крокусы, 2 рублі 88 копеек. Цветы, срезанные цветы, появляются в преддверии 8 марта даже в хозяйственных магазинах, даже в строительных магазинах. То есть перечень мест расширяется до безграничия. Сегодня торговля предлагает различного рода акционные мероприятия. Не только частный бизнес, но и государственные организации или организации с государственной формой собственности тоже активно участвуют в проведении подобных мероприятий. С нагоды международного жаночага дня некоторые промысловые крамы вырашили разгарнуць акцыйныя мерапрыемствы на ўвесь месяц. Аднак самы гарачы перыяд будзе доўжыцца з 3 па 8 сакавіка. Предпраздничные праздничные дні мы предлагаем покупателям скидки от 15 до 30%. А также мы предоставляем скидки многодетным семьям и семьям, воспитывающих детей-инвалидов. Сярод акцыйных тавараў парфумерна-касметычныя, тэкстыльныя, ювелірныя вырабы, бытавая тэхніка, керамічны і фарфоравы посуд. Да зніжэння коштаў таксама далучыліся цырульні і харчовыя крамы. Увогуле зніжкі ў некаторых аб'ектах гандлю і паслуг будуць дасягаць 70%. Сегодня, зайдя в магазин, любой потребитель может найти товар, который находится на акционной цене. То есть эта цена значительно ниже, чем в обычные дни. Ганна Ковалева, Сергей Лукашук, Евген Макеенко, Телерадио, компания «Гомель».